По тротуару, по тротуару. І робиш оцей гелікоптер-в'ю. Я єдине, що хотів сказати, підписуйтесь на нас на всіх платформах. Прывітанне, я Сергей, Привіт, я Іра. і гэта падкаст Рака-Макафо. Так, коротше, ми зупинились 2010 рік. Далі що було? Далі був протест, зв'язаний з кризисом економічним, і там був шераг протестів. Один з них був «Стоп бензин», а інший був «Мовкліві акції». І гэта былі цікавыя способы протесту, бо яны былі незвычайныя. Гэта ўпершыню людзі выязджалі, я памятаю, як я на машыне выязджаў, мы блакавалі увесь праспект, і з гэтым цяжка змагацца. Ты можаш, адзінае, што менты рабілі, яны проста білі машыны. Ну, тут ты ўжо там 2 разы падумаеш, як бы блакаваць табе ці не блакаваць, калі твая машына не застрахаваная паказка. А іншы пратэст, з якім вельмі цяжка было змагацца, гэта маўклівыя акцыі, яны быццам бы былі арганізаваныя праз групу, господи, прости, ВКонтакте, РЧСС, ці революция через социальные сети. Звучить як ГКЧП. Да, і гэтую групу каардынаваў вельмі дзіўны пан Д'янаў, які вельмі дзіўна пасля выказваўся пра Украіну, пра пратэсты ў Беларусі. Вельмі такі супярэчлівы чалавек, але у рэшце-рэшт гэтыя пратэсты былі вельмі масавымі, бо людзі выходзілі проста тысячамі па розных гарадах. Што важна, упершыню людзі выходзілі па малых гарадах. Бо да гэтага, ну што, людзі выходзілі ў Мінску, пахадзілі па Мінску, там пару тысяч пабілі максімум, все, канец пратэста, на наступны дзень выйшлі людзі на пратэст меншы, іх таксама пабілі. Што гэта выклікала ў Мінску? Хвалю салідарнасці, людзі збіралі грошы, там пісалі допісы. Все добрае, нармальная рэакцыя нармальнага здаровага грамадства, салідарнасць. Вот. Масава, все такое, дзяржава пасля глядзіць трошку свой гвалт прыпыняе. Вот. Але ў 2011 дзяржава ўпершыню сутыкнулася з тым, што незадаволенасць гэта не нейкія хіпстата і акадэмікі, а гэта рэальна людзі, работягі там з гарадоў, раённых цэнтраў, якіх турбуе тое, што даляр мае там 3 курсы, і ты не можаш у абменніку купіць сабе даляр, бо афіцыйны курс даляра 3000 рублёў за даляра, а рэальны курс там 10 000 рублёў, а там, калі дамовішся, то можаш за 7 000 купіць. Вот. І людзей гэта не задавальняла, і гэта ўсё было на тле таго, што Беларусь падпісвала гэтыя сраныя дакументы па мытнаму саюзу, бо 2010 год ён быў яшчэ выкліканы. Я памятаю, што я выходзіў на пратэст, каб проста не было гэтага ёбанага таможанага мытнага саюза з Расіяй. Але Беларусь падпісала, і як вынік, яшчэ памятаю, што уводзіліся велізарныя мытныя пошліны на машыны, а беларусы прывыклі купляць сабе танную бэушачку з-за мяжы, вот танныя дизельныя машыны, і памятаю, што такія все былі, хадзілі, фыкалі, мыкалі, але гналі гэтыя машыны на апошнія грошы, бралі крэдыты, але гналі гэтыя машыны. Вот, людзі былі незадаволеныя, простыя людзі, не нейкія там хіпстары і я не ведаю, інтэлігенцыя. Інтелектуали. Таму упершыню дзяржава такая была разгубленая і агрэсіўная таксама. Бо людзей білі без разбору, просто так на вуліцы, і ў гэтай ж пратэсце з'явіліся аднарукі, якія пляскалі ў далоні, глуханемыя, якія выкрыквалі лозунгі. Вот гэта ўпершыню беларускія менты пачалі хапаць людзей без формы. Ну, вот упершыню ты бачыш, як ты ідзеш і такія, раптам узнікаюць нейкія быкі без формы, тебе хапаюць і садзяць. Ну, у меня была тады рэакцыя, давайте піздзіць гэтых быкоў, але усе ж разумеюць, што гэта менты, і людзі баяцца біць. Ну, разумееш, типа ты б'еш і вот. Ти сказав про пасля одноруких, які плескають в долоні, глухих, які крикують лозунги. Ти маєш на увазі, що їм за це пред'являли якісь офіційні претензії людини з одною рукою, а там в
офіційні претензії в суді, значиться, що вона стояла там Да. і хлопала. Тобто Да. абсурдність звинувачень, ти про це? Не то, что абсурдны звінавачань, а яны атрымалі за гэта сотні, яны сядзелі у турме 15 сотняў, таму што быццам бы аднарукі тляскаў у далоні. Суддзя просто вынес такі вырак, і да пабачэння чалавек стравіў некалькі сотняў у турме. І тое самае глуханемы. Гэта просто выжымкі з Мгм. судовых выракаў. Вот. Я не розумію, от я слухаю, я не розумію, як після цього можна, ну, типа, це 2011 рік. Ну, вже після таких вироків, ну, хоча теж я зараз, типа, така розумна, знаєш, ретроспективно, а подивитися ретроспективно на Україну теж можна було зрозуміти ще в 13-му році, що буде повномасштабна війна і що Росія нападе, але, ну, багато хто, і я в тому числі, ми такі в 22-му році, ну, були в шоці. Але, ну, от я зараз дивлюся, думаю, ну як ми можемо бути такими сліпими, якщо зараз все так зрозуміло, а тоді такі, ну, якісь ще, я не знаю, може це надія, що все одно все стане нормально, якось само собою, а воно само собою взагалі не розрулюється. Ну, была такая яшчэ думка ў шмат каго з беларускіх інтэлектуалаў, што рэжым у рэшце рэшт трансфармуецца, бо Лукашенко састарыцца, і яму будзе нецікава гэтым займацца. Ну, прыйдзе нейкая генерацыйная змена, умоўна кажучы, у рэжыме з'явяцца людзі, якія выраслі ва ў новых умовах. Яны не памятаюць Савецкі Саюз, і ім немагчыма прадаваць вось гэтую сраную стабільнасць. Яны наядзяцца тым, што все ж добра, ёсць грошы, ёсць там прадукты ў крамах. Не трэба ўжо ехаць на нейкай нестабільнасці 90-х. І была такая думка, што вось прыйдзе генерацыйная змена, і людзі шлі працаваць, шмат хто ішоў працаваць у дзяржаву, бо яны хацелі знутры неяк там на сваім месцы нешта памяняць. І з іншага боку, да, з'явіліся асобы, якія увасаблялі ў сабе такія змены. Гэта, напрыклад, там Макей, усе там, не ўсе, но шмат хто на яго там, не буду казаць там паганае слово, але просто, ну, скажем так, маліліся, да, типа, о, там чалавек, які можа змяніць, ён цягне нас на захад. І была яшчэ іншая ідэя, што акрамя генерацыйных зменаў, калі ты Беларусь уключыш у гэтыя заходнееўрапейскія працэсы, гандаль, я не ведаю, прыняццё рашэнняў, то Беларусь вымушана будзе змяніцца. І гэта было 10 да, там такое меркаванне 10 до 2000, я думаю, што 19 года у шмат каго. У мяне такого не было. Бо я не веру, што рэжым можа змяніцца. Я ведаў, якія людзі там працуюць, і гэта гніль, лайно і так далей. Вот. Таму была такая упэўненасць, таму што і захад на гэта вельмі ціснуў. Что, типа, мы ну, не то, что признаем Лукашенко, вот Лукашенко выпускае палітвязняў, мы там неяк дамаўляемся, уключаем Беларусі нейкія знешнепалітычныя працэсы, праекты, вось гэтае ўсходняе партнёрства, куды Беларусь зацягнулі, балонскі працэс там дарам усунулі. Была вось такая вера, што гэта можа неяк змяніцца з-пад уплывам розных фактараў. Вот. Яшчэ ж у той час трэба прыгадаць, у Расіі быў гэты, як яго, Медведзеў. І теж вот, такий прозахідний, начебто, да? І я думаю, што гэта таксама ўплывала на тое, што, ну, окей, там Лукашенко пабіў, гэта такі нармальны модус аперанді, але, ну, ён жа будзе вымушаны змяніцца. Бо мы тут мяняемся і так далей. Я гэтаму не веру асабіста ніколі. Вот. Я яшчэ пра пратэсты. Гэта такія вялікія пратэсты, пра якія я кажу. Ще быў у 2017 вялікія пратэсты, гэта пратэсты, звязаныя з дармаедамі, і ён пераклікаецца з 2011, таму што у 2017 пасля крызісу 16 года трэба адзначыць, што Беларусь заўсёды яна жыла ад крызіса да крызіса. Вот. Эканамічны крызіс, дэвальвацыя, аднаўленне, зноў дэвальвацыя. Вот. І ў 2017 годзе былі пратэсты дармаедаў, бо
быў прыняты дэкрэт аб дармаедстве, так скажам. Калі людзі, якія не працуюць, не маюць афіцыйнай працы, яны мусілі плаціць нейкі падатак. Ага. Да. Вот. Бо беларуская дзяржава, яна што? Яна умее зарабляць нас з людзей. Яна проста здольная прыдумваць новыя падаткі, там зборы, з усяго, што ёсць. І вот яны прыдумалі, тут людзі такія з маленькіх гарадах, дзе няма ніякай працы, няма магчымасці знайсці гэтую працу. І адзінае, што людзі робяць, яны ездзяць ці, як у нас сказалі, на Расію, на будоўлі там фігачыць, ці хтосьці там у Польшу, ці ў Літву фігачыць. І афіцыйна яны не працаўладкаваны. Ім кажуць, плаціце падаткі, гэтыя мужыкі звычайна. Бо гэта звычайна мужыкі. Яны такія, што за хуйня? Яны выходзяць, і ты у маленькім мястэчку, дзе гэтыя мужыкі ведаюць ментоў, ведаюць прокурораў, гэтыя менты іх не білі, бо яны разумелі, што яны атрымаюць проста пізды. Заўтра ж. І ніхто там на раз не будзе лічыць. Вот. І гэта таксама была праблема, і гэта чым вырашылася, што гэты дэкрэт аб дармаедстве адмянілі проста. Вот. І прыдумалі там нейкую іншую схему. Як гэта бывае, Лукашенко выйшаў і сказаў, бля, што за херня, што вы там нашых граждан абіжаеце, трэба памяняць. І памянялі, ўрэшце рэшт, там прыдумалі іншую схему. Вот. Я што хацеў сказаць да гэтых беларускіх пратэстаў, што акрамя вось гэтых такіх велізарных такіх хваляў пратэстаў, пра якія я толькі што сказаў, былі штогадовыя пратэсты, на якія я там любіў пахадзіць, бо гэта пабыць разам са сваімі людзьмі побач. Это дзень волі, это дзень, калі Беларусь абвясціла незалежнасць як Беларуская Народная Рэспубліка. І чарнобыльскія шляхі. Я заўсёды хадзіў на гэтыя пратэсты з больш калі атрымлівалася, канешне. Калі я быў у Беларусі ці калі гэта арганізавалася, гэта былі такія добрыя акцыі, можна было з ментамі папіхацца, але ўсё было, ведаеш, такія правілы гульні для ўсіх зразумелыя. Менты асабліва не білі, а ты як бы просто, ідзеш, як ідзеш, так ідзеш. Бо ви нічого кардинального, мабуть, вже не вимагали, щоб вас бити. Да. Вот, адзінае, што на дзень волі маглі паганяць, часта забаранялі, заганялі ў нейкае лайно, але людзі туды ніколі не хадзілі, хадзілі на дзе хацелі, тады менты, трошку білі, але нічого такого. Маєш на увазі, що заганяли в якісь провладні мітинги, чи що? У Мінску есть так званы парк дружбы народов. Гэта не ў цэнтры, у полі нейкае месца, просто гаўно. Як і дружба народу, власне. Да. І калі беларуская апазіцыя заяўляла аб тым, што будзе рабіць акцыю, заўсёды ж, канешне, ішлі па афіцыйным метадам, па закону. Що давали право проводити в цьому парку? В этом лайне, да. І людзі, канешне, такія, пашлі нахер, мы туды не пойдзем. Вот. І заўсёды хадзілі ў цэнтр, і ў цэнтры разганялі людзей. Вот. Бо гэта такія былі пратэсты, яны былі фармальна супраць улады, але прысвечаны іншым рэчам. Там дзень волі, гэта свята. Пасля гэтых пратэстаў і сутычкаў з ментамі людзі звычайна ішлі піць піва у чебурэчную. Вот. Важна сказаць пра... Я хацеў яшчэ такія две рэчы сказаць пра постаці. 2020 год немагчымы без людзей, якія рабілі пратэсты да гэтага. Якія іх узначальвалі, арганізоўвалі, заўсёды хадзілі на іх ці сядзелі за іх. Гэта, напрыклад, Статкевіч, Дашкевіч, Севярынец, Бяляцкі. Гэта людзі, якія зараз сядзяць дзесяцігоддзі, атрымалі, але гэтыя людзі заўсёды сядзелі. Бяляцкі і Статкевіч, яны ўжо не першы раз сядзяць, Дашкевіч ўжо не першы раз сядзіць, Севярынец Паша сядзіць ўжо не першы раз. Гэта людзі, якія просто самі па сабе уяўляюць для мяне лідараў пратэсту. І іх заўсёды беларуская дзяржава перад нейкімі акцыямі, перад нейкімі падзеямі, ці проста, напрыклад, перад візітам Пуціна у Мінск, неяк абмяжоўвала ў сваёй свабодзе. Заўсёды, просто гэта был такі маст. Другая рэч, мы з маім сябрам, калі абмяркоўвалі Майдан у Кіеве, калі абмяркоўвалі
рэвалюцыю ва Францыі. Ён заўсёды такую цікавую рэч казаў: гэта да Майдана і да сваёй паездкі ў Кіеў і такой шпацыру по Майдану не заўважаў. Рэальна архітэктура вельмі моцна ўплывае на пратэстовую дзейнасць. Чаму? У Мінску ты не можаш зрабіць аналаг Майдана, бо проста няма такой плошчы, якую ты з некалькі бакоў заканапаціш Угу. і паставіш там нейкія барыкады, зробіш там нейкую квазі-абарону, самаабарону, будзеш паліць там шыны і будзеш кантраляваць гэта больш-менш. Канешне, гэта ўсё вельмі ўмоўна, калі захацець, можна і з танкаў расстраляць, але вот такой кропкай ты ствараеш такую кропку ўзбуджэння, якая заўсёды стварае боль для рэжыма. Рэжым не можа проста так хадзіць міма. Ён мусіць неяк рэагаваць на гэта. У Мінску гэта рэальна немагчыма зрабіць, бо проста няма такого месца. Усе месцы вельмі адкрытыя. То бок табе трэба не нейкія вуліцы заканапачваць і будовы там больш-менш кантраляваць, а табе трэба будаваць добрыя такія сцены. Вот. І гэта цікава, я гэтага не разумеў рэальна, бо бляха-муха ніколі не думаў пра пратэст вот у такім сэнсе. Ну, я не можу нічого сказати, бо я ніколи не була в Мінську, але Майдан, да, правда. Ну, і якщо події, да, хронологічні розглядати, то да, багато будівель відіграло значну роль і з точки зору типу, їх захоплення, з точки зору оборони, куди там поранених зносили, і ті самі там вулиці, Інститутська і всі інші. Дзякуй, што даслухалі дасюль. Мы маем магчымасць рабіць гэты падкаст толькі дзякуючы сілам абароны ўкраіны. Сёння сілы абароны ўкраіны змагаюцца з абсалютным злом, і мы маем іх падтрымаць не толькі словам, але і еўрам. Закіньце сваю філіжанку кавы на фонд «Павернись жывым». Яны вельмі эфектыўна працуюць вайсковымі патрэбамі, у тым ліку і ў тых падраздзяленнях, дзе служыць беларусам. Так вы падтрымаеце і беларускае змаганне за свабоду. Спасылка на збор у апісанні. Вот. Ну, гэта я расказаў, мне больш цікава пачуць нешта вот пра твой досвед. Якім ён быў і дзе твой любімы пратэст, у якім ти удзельнічала? І тут ми переходимо до того моменту, де мені стає соромно. Бо ти у нас революціонер з досвідом, да, який ходив на всі протести. Я не була на Майдані в 4-му році, бо я тоді вчилась в школі. І я не була в Києві на Майдані в 13-му році. Але вже могла бути, бо я тоді вже працювала в школі, тобто я вже могла умовно поїхати туди і стояти на Майдані. Чому я тоді туди не поїхала? Бо, по-перше, я по життю сикуха, і я всім про це... А? Виріжемо гэта? Ні, не виріжемо. Я, хай це буде. А по-друге, я тоді настільки була зосереджена на виживанні в своєму маленькому такому світі, маленький мірок такий, що, да, я слідкувала за тим, що відбувалось, да, я сперечалась там з колегами, які казали, що от оці нарвані молодіж, от вони, оці діти, студенти, та правильно, що їх там жорстко розігнали. І це були вчителі, з якими я працювала в школі, які розказували, що все правильно зробив Янукович, що побив студентів, умовно. І я з ними, да, сперечалась, але я сама не зірвалась і не поїхала в Київ, і не стояла на Майдані. Бо тоді, мені здається, у мене не було того рівня розуміння, що от зараз вершиться щось вершиться, бо я така була зосереджена, боже, у мене зарплата 1300, я на неї не виживаю, в мене гіперавторитарна начальниця, яка п'є з мене всі соки, я така, шукаю якісь інші підробітки, щоб якось виживати, у мене якісь тупо часом здорові, часом нездорові особисті стосунки,
і, типу, теж це додає стресу. І я зосереджувалась на цьому, на маленькому. Хоча, якби, ну, типу, зупинилась би там, знаєш, коли ти зупиняєшся, видихаєш і робиш оцей гелікоптер-в'ю, то ці всі проблеми можна було б уже тоді зрозуміти, що, блін, це все херня, Іра, пакуйся і їдь туди. І через це мені дуже зараз, ну, якби незручно, коли ми говоримо там в якихось компаніях, там, ну, навіть з нашими з тобою спільними друзями, коли вони там розказують, як вони там ходили на Майдан, як їх там ректор вів, як там хтось десь був, когось там навіть і били, когось не били. Мені нема що сказати цим людям, бо я там не була. І, можливо, саме тому я зараз така суперагресивна і намагаюся, знаєш, як надолужити те, що я не зробила тоді, щоб, наче, знаєш, як не то, щоб відбілить, а спокутувати цю провину за те, що мене тоді не було на Майдані, там, а я б мала б там бути, бо якби я була вчителем, і я мала вплив на дітей, на молодь. Да, я не була тоді ще активісткою, але, ну, типу, якби зараз, от, ну да, знову ми говоримо через якби, але, ну, я вважаю, що це помилка в моєму житті, що мене там не було, і треба було б там бути. Вот. Тому у мене не дуже є досвід протестів, у мене досвід тільки споглядання їх, і все, власне. Не, ну ты уже сказала, я рэвалюцыянер. Просто мне падабалася хадзіць. Ну, таксама ж я не ва ўсіх удзельнічаў, ну, правда. Дзесьці да 2006 я не хадзіў асабіста на пратэсты. Ну, до І тое, што 2006-го мне... ти був ще й теж ж. В якому році ти школу закінчив? Я вже третій курс університету У вчився. 2006-му? Да, я старий. А, ти старий, бо я в 2006-му тільки школу закінчила. Ну, вот. Я не ходил, хотя уже, ну, мог дзесьці там уцяміць, уже чытаў трошку навіны, исследовал развіццё сваёй дзяржавы, якая шла ўжо 20 гадоў амаль як не туды. Але я не хадзіў, мне вот чамусьці быў пераломны момант выборы 2006 года. И я подумал, что не, трэба ісці нагамі і быць там. Вот, але я не быў у гэтым намётавым мястэчку, я толькі хадзіў там, булкі насіў ці што. Я не быў там ні ноччу, не стравіў там нейкі час. І мяне ніколі не затрымлівалі, дарэчы. Вот. Ну, мне пашчасціла, я вот як расказваў у 2010-м, нам просто пашчасціла. Вот. А в 2006-м, я памятаю, мы калі ішлі по гэтым пратэснай калоне з Казуліным, я памятаю, як я крычаў просто на всю вуліцу: По тротуару, по тротуару. Вот. І Жыве Беларусь. І тут... І зараз я думаю, по яким ёбаным тротуарам? Гэта, ну, моя краіна, які тротуар? Дзе хачу, там і хаджу. Ну, мы ж... Вот. Але ты разумееш, які гэта ген, не падабаецца мне ген, але вот унутраны страх, што ты парушыш закон тым, што пойдзеш па дарозе, а не па тротуару. Вот. І, дарэчы, ад гэтага было вельмі цяжка пазбавіцца. Я ў Чэхіі, калі перабраўся, напэўна, праз толькі 3 гады перастаў хадзіць па пешаходным пераходзе на светлафор. Вот ты можаш сабе уявіць, не едуць машыны, пустая вуліца, я мог чакаць зялёнага святла і не ісці. Разумееш? Гэта... Я не можу уявити, бо для мене ти, ну, перше враження, коли я тебе перше побачив, типа нарваний пацанчик, з ним треба бути дуже обережно, а краще взагалі не мати ніяк, взагалі, не контактувати. Не. Ну вот, таму я крычаў патрот і памятаю, як мы збіраемся там. Я пасля табе дашлю фоткі неяк, каб ты побачила, дзе гэта было, там такая ямка, і ты не той, што па тротуару, ты як
мураш забираешься вверх, и таки паўзеш наверх. І чаму яшчэ? Таму што ментоў можна было абысці. Я крычаў, каб мы маглі абысці іх і пайсці далей. Вот. Але яны былі трошку больш навучаныя, пачалі страляць і кідаць світлашумовыя гранаты. Ну, я теж думаю, що, можливо, тому я не настільки була свідома, коли був Євромайдан. Бо я не була в Києві. Якби я була в Києві, мені здається, якби я навчалася десь в якомусь київському університеті, можливо, я б теж була там, і я розуміла, що вирішується, що на кону. А оскільки я навчалась в провінційному містечку, яке і зараз таке дуже пасивне, і багато хто говорить, що у нас типу ватне місто, я це і в Твіттері бачила, і багато в чому вони мають рацію, бо процеси, які в моєму місті, якби мені не подобаються. І, можливо, це, знаєш, осередок, в якому він тебе так трохи, а особливо, якщо ти сцикуха по натурі, особливо, якщо в тебе в родині немає дисидентів, немає, там, я не знаю, якихось розкуркулених або ще там чогось, то немає, знаєш, цього особистого якогось зв'язку, який би тобі болів, да? Якщо там в когось сидить там, або сидів дід десь там, або був висланий в Сибір, то вони якби раніше починають про це, або якщо в сім'ї про це говорять. І я думаю, що ці всі фактори, вони, я не кажу, що типу на мене вплинуло щось, да, а я така вся невинна. Я вчитель української мови і літератури, яка розказувала дітям про розстріляне відродження і не поїхала на Майдан. От парадокс, так? Тому не знаю. Можливо, я сподіваюся, що моя така от рефлексія на це все чесна і комусь, по-перше, зробить легше, бо я знаю багато людей, які там і серед моїх друзів, які говорять, що їм соромно за те, що вони тоді були пасивними і якби повз них це все пройшло. А можливо, комусь стане легше, що він не один або не одна такі, а може просто когось це надихне на те, що, я не цікавилась, пора. От зараз цей час, щоб потім не жалкувати і не думати, що, чого. От. Добре ти сказала. Мені нема чого додати. Це мій кожен подкаст закінчуємо твоєю фразою «Добре ти сказала, мені нема чого додати». Я єдине, що хотів сказати, підписуйтесь на нас на всіх платформах. Так, підписуйтесь, бо YouTube нас не любить, треба допомагати йому нас полюбити. І я, мабуть, ще наостанок якийсь такий, я не знаю, мені здається, питання, бо я тут якісь свої висновки робила по протестах в Білорусі, ти якісь свої там, щоб люди якось поділились своїм баченням всього того, що відбулося, того, що вони прослухали, як їм здається, там, причини, наслідки, що зробити по-іншому, або чому така реакція, а не така, і як з цим далі робити, да? Щоб ми не просто там рефлексували, а щоб ми якісь робили з цього галочки собі, помітки на майбутнє, щоб якась користь цього була. Бо просто порефлексувати це нічого не дає. Я знаю деяких росіян, які рефлексують на те, що вони не зробили достатньо, щоб не допустити війну, а коли ти їх питаєш, що ви будете робити зараз, щоб її спинити, нема відповіді. То, щоб не бути такими, як росіяни, я думаю, що нам треба робити висновки і якось будувати свою подальшу діяльність і стратегію, виходячи з того, що давайте не робити того, що не принесе результату. Ми Solution подкаст. Solution Journalist. Да. Тому пропонуйте свої рішення, як ми можемо змагатися з цим абсолютним злом, з Лукашенком, ягонай камандай і тое, у што яны пераўтварылі Рэспубліку Беларусь. Згодна. Якім мае быць ваш пратэст, які можа перамагчы гэты рэжым? Каментары нізе. Пальцем я показываю, пальцами унізе каментары. Супер сказав, мені нічого додати. Дякую, што праслухалі ўвесь выпуск. Закіньце, калі ласка, сваю філіжанку каву на фонд «Повернись живим». Спасылка в описании.